Вялікі пост гэта ўсё ж не пра грэх і малітвы, а тым больш не пра ежу. Прынамсі, гэта не ёсць мэтай вялікага посту. Сябры, прывітанне. Перад самым пачаткам вялікага посту на сваёй старонцы ў фэйсбуку я задаў пытанне: чым ёсць пост для вас? Вялікі дзякуй кожнаму, хто пажадаў адказаць. Адказу было шмат. Дзякуй не толькі хрысціянам, але і тым, хто не будучы вернікам, таксама пакінуў свой каментар. Хачу сказаць, што ў сваіх прамовах я ніколі не браўся кагосьці з вас павучаць. І на гэты раз не буду. Я толькі паспрабую падзяліцца з вамі сваім досведам і думкамі. Свае ж разважанні, як заўсёды, імкнуся абапіраць на словах святога Пісання, на словах Божых. Ганаруся тым, што мы, хрысціяне, разважаючы пра пост, не зыходзім да таго ўзроўня, калі пачынаем гаварыць выключна пра ежу. І сярод вашых адказаў на фэйсбуку быў толькі адзін, ды і той не ад верніка. І ў гэтым адказе, у адзіным, калі ішла гаворка пра пост, узніклі асацыяцыі з карасём і парасём. Абагульняючы, можна зрабіць выснову, што кожны з нас падтрымоўвае навучанне Касцёла і згаджаецца з тым, што вялікі пост – гэта час супольнага пакаяння, у якім прысутнічаюць тры фундаментальныя элементы: пост, малітва і міласціна. Так вось, гэты 40-дзённы перыяд з'яўляецца часам пакаяння. Мэта вялікага посту – навяртанне. У сераду папяльцовую у касцёлах чуем словы старога запавету прарока Йоэля. Ён заклікае: навярніцеся. Падобна і ў новым запавеце ужываецца гэты заклік. І 60 разоў словам пакаяння перакладаецца грэцкі тэрмін метаноя, што літаральна азначае змяненне розума. Калі ж на грэцкую перакладаецца заклік з новага запавету метаноіус, з гебрайскай тлумачыцца слова нахам, што на нашую адным з магчымых варыянтаў можна перакласці як суцешыцца. Інакш кажучы, вялікі пост – гэта той час, калі мы пакліканы Господам да змянення свайго мыслення і асягнення суцяшэння. Так вось, пост – гэта перш за ўсё пра нашае мысленне. Беззваротная і якасная змена якога прыводзіць да суцяшэння. І вы столькі не спрабуйце казаць мне, што хтосьці з нас не патрабуе ў гэтым жыцці суцяшэння. Каб сапраўды чалавек не прагнуў бы уцяшэння, то, умоўна кажучы, і не шукаў бы магчымасці выпіць і закусіць. І не было б так, што, не знаходзячы уцяшэння у гэтым свеце, у яго прападала б жаданне жыць, аб чым, на жаль, сведчыць статыстыка аб захворваннях на дэпрэсіі і учыненых самагубствах. Уяўляеце, у нашай краіне
каля палова мільёна людзей маюць дэпрэсіўнае захворванне. І кожны год каля 2000 чалавек скончваюць жыццё самагубствам. Вось дзе народ сапраўды, які патрабуе навяртання, перамены мыслення ў галовах і суцяшэння. Для зразумення агучанай думкі аб успрыняцці Вялікага посту як аб змяненні свайго розуму і асягненні суцяшэння, я звярнуся да прыпавесці пра міласэрнага айца і марнатраўнага сына. Гэта прыпавесць змешчана ў Евангеліі паводле святога Лукі, раздзел 15, вершы з 11 па 32. Захвочваю вас прачытаць гэту прыпавесць. У ёй Хрыстос апавядае класічны прыклад навяртання. Заўважце, прытча не ўзгадвае аб тым, каб грэшны сын маліўся або шкадаваў за свае памылкі. І не чуем таксама пра ягоную дабрачыннасць. Гэта ўсё асацыяцыі з нашым постам, да? У блуднага сына, марнатраўнага сына гэтага не было. Але тым не менш, у вершы 17, у раздзеле 15, дакладна апісваецца пераломны момант навяртання. Працэс метаноі, навяртання, пачынаецца акурат тады, калі сын прыходзіць да сябе. Прыходзіць да сябе, інакш кажучы, можна казаць, бярэцца за розум і прыгадвае, што як жа добра было ў доме свайго айца. І акурат у той самы момант ён вырашае вярнуцца і змяніць жыццё. Дасягнуўшы сацыяльнага дна, знаходзіць уцяшэнне ва ўспамінах аб ранейшым шчасці. І пасля прымае рашэнне вярнуцца да жыцця лепшага. Яго прыклад захвочвае нас у часе Вялікага посту узгадваць тыя моманты з жыцця, калі мы найбольш былі шчаслівымі. Бо акурат тады, калі сэрца нашае ад радасці і паўнаты задавальнення білася хутчэй, Бог як ніколі быў блізка нас. Падобна, як вучні з Эмаус узгадывалі той момант, калі ўваскрослы ішоў разам з імі, калі прабывалі пры ламанні хлеба, яны пасля узгадывалі, ці ж не палала сэрца нашае. Узгадыванне згубленага шчасця дапамагае чалавеку узбуджаць тугу аб згубленым раю. Інакш кажучы, пост і служыць для таго, каб мы змянілі сваё мысленне і не задавальняліся жыццёвым мінімум, але каб паверылі ў тое, што мы створаныя для прабывання шчаслівымі на ўсе 100. Заўважце, гэты элемент метаноі, верыць у поўнае шчасце, ёсць вельмі істотны. Калі ж будзем жадаць толькі крыху палепшыць сваё жыццё, то пазастанемся з ні з чым, а сваім жаданнем крыху палепшыць жыццё, прыстасавацца. Станем падобнымі да марнатраўнага сына, калі ён таксама, перажываючы нестачу, меў цярпення і марыў толькі пра тое, каб напоўніць свой страўнік парасячай ежай. А пра шчасце нават не асмеліваўся думаць. І вось жаданне паляпшэння жыцця меў, але вынік быў нулявы. І толькі тады,
калі нанова паверыў у магчымасць свайго шчасця, ён яго атрымоўвае. Вера ў тое, што можна знайсці згубленае шчасце, ёсць матывацыяй да плённага перажывання часу посту. На гэтай дарозе веры у пошуках свайго шчасця не знішчыш шчасце іншага чалавека. Жадаючы мець вечнае, не прымяняеш яго на часовае. Не хлебам адзіным жыве чалавек, кажа Христос, калі адкідвае прапанову задаволіцца нібы міласцінай д'ябла. Д'ябал прапаноўвае, Христос я адкідвае, падкрэслівае, што цяпер не час думаць аб часовых патрэбах, калі распачынаецца шлях да здабывання для здабывання валадарства Божага для ўсіх. І на гэтым шляху, калі ідзем да вечнага, аб часовых патрэбах не варта нават думаць. І няхай жа Бог у гэтым часе зменіць наш розум, дазволіць паверыць, што мы можам жыць лепш, можам жыць шчасліва, і няхай не дазволіць разменьваць вечнае на часовыя грашы. І распачаўшы пост, быць можа, зусім не з высакародных мэтаў, але з такіх меркантыльных, прагматычных, бо заўважце, я захвочваю думаць пра шчасце, якое згубілі, і вось такіх карысных мэтаў распачынаем гэты працэс метаноі. Але на гэтым акурат шляху, як вучыць нас прытча, пазней сам Господ дасць нам магчымасць на шляху метаноі урэшце рэшт узнесці высакародную малітву, так як сын марнатраўны. Ойча, я зграшыў супраць неба і перад табою, і ўжо не варта называцца сынам тваім. Няхай Господ дазволіць нам перажыць гэты час посту акурат у такім духу, каб ён памяняў наш розум, каб мы знайшлі суцяшэнне і адважыліся верыць у сваё шчасце, бо гэтага хоча Бог. Шаноўныя сябры, дзякуй вам за ўвагу. Не забудзьцеся паставіць падабайкі. Калі хто яшчэ не падпісаўся, падпісвайцеся на канал. Дзякуй таксама ўсім тым, хто лічыць патрэбным падзяліцца гэтым відэа у сацыяльных сетках. Да новых спатканняў на канале. Шчасліва!